ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, свечки и вянки у Адвенте – это яскравые символы чакання. Святло показывае шлях, рассейвае цемру, праганяе страх і дае пачуццё бяспекі. Святло з'яўляецца таксама сімвалам Хрыста, які ёсць святлом свету. Запальванне па чарзе свечак, размешчаных у вянку, нагадвае пра набліжэнне нараджэння Езуса Хрыста. Зялёныя галінкі вянка сімвалізуюць нашу непарушную надзею на збаўленне, а запаленыя свечкі – перамогу святла над цемраю, жыцця над смерцю. Просім Бога, каб Ён благаславіў гэты вянок і ўмацаваў нашу надзею на тое, што мы атрымаем радасць збаўлення. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа, валадару вякоў, бо дазваляеш нам у гэтым годзе зноў перажываць радаснае чаканне прыйсця Твайго Сына. Благаславі гэты вянок і свечкі і ўмацуй нас у надзеі збаўлення. Няхай гэты вянок нагадвае нам, што Ты трываеш навекі і жывеш у недасяжным святле. Учыні, каб асветленыя Хрыстом, святлом Хрыста, які наведвае нас, мы трывалі ў малітве і выйшлі насустрач Яму са святлом веры і любові, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Амин. Розпочинаючи святу Євхаристію на початку Адвенту, щиро перепросим Бога за наші грехи, как мы могли с чистым сердцем принять Божие Слово и Наисвятейший Сакрамент. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. У гэтай Евхарыстыі взносім да Бога нашыя інтэнцыі, просьбы. Я малюся за сырыца Вадзіма, дзякуючы Богу за пражытыя гады, за ўсе атрыманыя ласкі, дар веры і любові, і просячы аб Божым благаслаўленні, святле Духа Святога і неабходных ласках на шляху да святасці. Ksiądz Олег моліцца у маёй інтэнцыі з нагоды імяніна. Усемогутный Боже, просим Тебе, дай верным Твоим такую ахвоту, каб добрыми справами подрыхтовали до сустрэчы Христа, які прыходзіць, а ў судны дзень, далучаныя да Яго выбраных,
могли досягнуть валадарства небесного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і валадарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Слово, яке бачив Ісая, син Амоса, про Юдею і Єрусалим. І станеться у опошні дні, що гора дому Пана буде поставлена на вершині гору, і узвиситься понад погорками, і потягуть до її усі племени. І пойдуть многие народи і скажуть: «Прийдіть і узидем на гору Пана, у дом Бога Якубова, і навчить он нас своїм шляхом, і ми пойдем ягонними стежками. Бо з Сіона вийде закон, і слово Пана з Єрусалима, і буде он судить племени, і осудить многие народи, і перакують мячи свої на плуги, і діди свої на серпи. Не уздыме народ на народ мяча, і не будуть больш вучиться воевать. Доме Якуба, прийдите і пойдем у святле Пана. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узрадовался я, коли мне сказали: пойдем у дом Пана, вот стоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дома на Бога. Туди узиходять поколінні Пана, как поводле свідчення Ізраїля прославлять ім'я Пана. Там стоять судовые троны, троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Просите миру для Єрусалима, нехай спокой мають тия, хто любить Тебе. Нехай буде мир у мурах Твоих, добробыт у палацах Твоих. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Деля братов моих и ближних моих, скажу я мир Тебе. Деля дома Пана, Бога нашего, буду жадать добра Тебе. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Брати, ви ведаєте час, що прийшла уже пора, каб ви обудилися со сну, бо тепер збавлення ближей до нас, чим тады, коли ми поверили. Ноч минула, і наблизився день. Дик откинем учинки темры, і опранемся у зброю святла.
як удзень будзем паводзіць сябе прыстойна, не ў гулянках ды п'янстве, не ў распусце ды разбэшчанасці, не ў сварках ды зайздрасці, але апраніцеся Панам Езусам Христом і не дагаджайце целу ў пажадлівасці. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: як було у дні Ноя, так буде і у час прийстя Сина Чоловічого. Бо як у дні перед потопом ели, пили, жанилися і виходили замуж, аж до того дня, коли Ной увайшов у ковчег, і не ведали, покуль не прийшов потоп, і не загубив усіх. Так буде і у час прийстя Сина Чоловічого. Тоді двоє будуть у полі. Один буде взятий, а другий покинутий. Две будуть молоть на жорнах, одна буде взята, а друга покинута. Тому чувайте, бо не ведаєте, у який день Пан ваш прийде. Бо ведаєте, що коли б господар дому ведав, у якую варту прийде злодій, дик не спав би і не дав би подкопать дом свой. Так і ви, будьте готові, бо Син Чоловічий прийде у тую годину, коли ви не думаєте. Это слово Пана. Пастырскае пасланне арцыбіскупа Юзефа Станеўскага на першую нядзелю Адвенту 2025 года. Чувайце, бо не ведаеце, у які дзень Пан ваш прыйдзе. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце. У каталіцкім касцёле ёсць два вельмі важныя літургічныя перыяды – Адвент і Вялікі пост. Вялікі пост набліжае нас да таямніцы крыжа і ўваскрасення. Ён дазваляе нам асэнсаваць, што хрысціянская вера з'яўляецца пасхай у першасным значэнні гэтага слова, а значыць пераходам ад стану смерці да стану вечнага жыцця. Адвент жа, які азначае прыйсце, змяшчае акцэнт на час зямнога жыцця, паказваючы, што спрадвечны і міласэрны Бог вырашыў увайсці ў рамкі часу у нашае прамінальнае часовае жыццё дзеля нашага збаўлення. Гэта здарылася, калі Бог паслаў свайго сына, каб той нарадзіўся ў Бэтлееме, а потым стаў вядомы як Езус з Назарэта. Такім чынам, нашае жыццё знаходзіцца паміж дзвюмя найважнейшымі падзеямі. Першая з гэтых падзей Бога ў нашу гісторыю, уцелаўленне Сына Божага. Другая падзея – гэта яго абяцанае вяртанне. Хрыстус абвясціў сваё другое прыйсце напрыканцы часоў, калі будзе выяўлена поўная слава Бога. Дзень і час гэтага другога прыйсця ведае толькі Бог. Сёння з ласкі Божай міласэрнасці мы распачынаем перыяд Адвенту. Гэтыя 4 тыдні, якія нас чакаюць наперадзе, праляцяць вельмі хутка. А ўлічваючы тое, што ўсе мы хочам як мага лепш падрыхтавацца да святкавання Божага нараджэння ў нашых дамах,
Часу увогуле зусім мала. Адвент абвяшчае, што Бог блізка, вельмі блізка. Таму найперш трэба імкнуцца духоўна падрыхтавацца да перажывання гэтай надзвычайнай падзеі – уцелаўлення Сына Божага. Гэты кароткі перыяд таксама прызначаны для таго, каб падрыхтаваць нас, асабліва ў першай яго частцы, да другога прыйсця Хрыста. Як мы можам, не знайшоў нас згубленымі ў пустыні граху, роспачы і адчаю. Толькі Бог ведае, колькі яшчэ адвентаў будзе ў жыцці кожнага з нас. Таму мы заўсёды павінны быць падрыхтаванымі да яго прыйсця. Мае дарагія, падчас адвенту добра было б кожнаму з нас прымяняць пэўныя духоўныя практыкі. Яны патрэбныя нам не толькі для таго, каб падрыхтавацца да свята Божага нараджэння, але яны неабходныя нам на працягу ўсяго года і ўсяго нашага жыцця. Гэта найперш чуванне, чаканне Божых дзеянняў і надзея. Святая сястра Фаўстына дае нам карысную параду на адвент. У яе дзённіку мы чытаем так: «Маці Божая навучыла мяне, як падрыхтавацца да свята Божага нараджэння. Сёння я бачыла яе без дзіцятка Езуса. Яна сказала мне: дачка моя, старайся быць ціхай і пакорнай, каб Езус, які пастаянна жыве ў тваім сэрцы, мог адпачыць, а даруй яго ў сваім сэрцы». У наступным годзе Фаўсціна напісала: «Набліжаецца адвент. Я хачу падрыхтаваць сваё сэрца да прыйсця Пана Езуса праз ціхасць і засяроджанасць духа, яднаючыся з Найсвяцейшай Маці і верна наследуючы яе цноту ціхасці, з дапамогай якой яна знойдзе ласку ў вачах самога Бога. Такія маленькія крокі могуць змяніць нашае жыццё не толькі падчас адвенту, але ў любы іншы час года. Чуванне перш за ўсё прадугледжвае пэўныя намеры, якія нам дапамогуць перамяніцца. Перадусім прадугледжвае нашую пільнасць, нашую актыўнасць. Чуйны чалавек не можа быць пасіўным. Калі маці чувае каля калыскі, яна слухае, глядзіць на сваё любае дзіцятка. Яна пільнуе яго, бо ведае, што заўсёды павінна быць напагатове, знаходзіцца пры сваім дзіцяці. Адвент заклікае да такой пільнасці і актыўнасці, якая захочвае прыслухоўвацца да свайго сумлення. Захочвае нас зазірнуць у сваё сэрца, у сваю душу, каб перамяніцца і ачысціцца ад грахоў. Гэтая заглыбленасць у нашае сумленне неабходна для таго, каб не размінуцца з Богом. Падчас адвенту мы павінны вызваліць месца ў сэрцы для Хрыста. Таму трэба паклапаціцца, каб мы ўключыліся не толькі ў малітоўнае чуванне, але каб чувалі над сваім маральным станам. Іншы раз здараюцца ў нашым жыцці, здавалася б, непрыемныя дробязі, але яны могуць парушыць нашыя адносіны з Богам і з нашымі блізкімі. Памятаем, што гэты адвент падараваны нам Богам, больш ніколі не паўторыцца. Таму мы павінны выкарыстаць гэтыя 4 тыдні для працы над сабою, каб быць актыўнымі ў вяртанні да Пана. Адвент – гэта не толькі час навяртання, але таксама і час для жыцця Словам Божым. Час для таго, каб мы давалі сведчанне аб сваім навяртанні і аб сваёй веры. Вельмі важна з'яўляецца таксама захоўваць духоўную засяроджанасць, якая дазволіць нам адчуваць дзеянне Бога і задумацца, што Бог хоча сказаць кожнаму з нас праз яго слова ў Святым Пісанні, а таксама праз людзей, якія сустракаюцца на нашым жыццёвым шляху, праз тыя цярпенні, выпрабаванні і прыніжэнні, якія мы зносім. Часта, калі напатакаюць нас няўдачы, мы наракаем, а нават упадаем у адчай, засяроджваючыся толькі на сваім уласным няшчасці. Аднак, магчыма, у гэтых сітуацыях Бог прамаўляе да нас, пасылае некую вестку, падказку, а мы не можам за сваіх эмоцый зразумець гэтага. Памятайма, часам менавіта праз гэтыя сітуацыі нашага прыніжэння і цярпення Бог нас аздараўляе. Хіба варта сказаць яшчэ пра адну важную паставу чування. Гэта спагадлівасць і заўсёдная гатоўнасць дапамагчы бліжняму.
Чалавек, які чувае, усведамляе пагрозы і небяспекі, якія могуць быць прычынаю многіх бедаў. Найлепшым прыкладам такой гатоўнасці з'яўляецца чуванне пры хворых. Тыя, хто даглядае хворых, асабліва паралізаваных, выдатна ведаюць праблемы, якія могуць здарыцца і якія могуць быць прычынай смерці гэтых людзей. Таму тыя, хто апякуецца хворымі, павінны быць ахвярнымі і духоўна моцнымі, каб заўсёды быць гатовымі супрацьстаяць гэтым пагрозам. Падрыхтаваны чалавек валодае неабходнымі сродкамі, каб змагацца з праблемамі. У адвенце такім сродкам з'яўляецца ласка. Гэта такі сродак, які не дае нам прапусціць настаўніка з Назарэту. Таму мы павінны выхоўваць у сабе стан асвячальнай ласкі, магчымасць, гатоўнасць частага прыняцця святой камуніі. Мы павінны цаніць стан асвячальнай ласкі, бо такім чынам мы будзем гатовыя да прыйсця Пана. У сваім пасланні да рымлянаў святы Павел заклікае: апраніцеся ў Пана Езуса Хрыста. Каб апрануцца ў Хрыста, нам трэба перамяніцца. Трэба нам перажыць шчырае навяртанне, якое выяўляецца таксама ў гатоўнасці прызнаць свае слабасці і адважна вызнаць свае грахі. Толькі Хрыстус мае ўладу адпусціць грахі. Сустрэча з ім у сакраменце пакаяння – гэта унікальная магчымасць для перамены, бо моцаю сваёй ахвяры на крыжы ён здымае цяжар граху з чалавека і дазваляе яму жыць у свабодзе Божых дзяцей. Варта зазначыць, што адчуванне прадугледжвае яшчэ іншую паставу чакання. Чалавек, які знаходзіцца на чуванні, пільнуе, нецярпліва чакае прыйсця таго, хто прыходзіць. Такое чаканне скіравана на тое, каб не прапусціць важныя знакі, якія з'яўляюцца прадвесцем прыйсця таго, каго чакаем. Знакам можа быць выпадковая падзея ці таксама іншы чалавек. Адвент павінен быць часам для таго, каб зразумець гэтыя знакі. У пасланні да рымлянаў святы Павел піша пра гэтае распазнанне знакаў. Ноч мінула і наблізіўся дзень. Таму будзем чакаць прыйсця Пана, але не забудзем падрыхтавацца да яго. Калі ў сэрцы будзе спакой, пастава чування, гэта значыць актыўнасці, гатоўнасці і чакання, ніякія жыццёвыя буры нас не зламаюць. Няхай перажыванне адвенту гэтага перыяду чування, якое умацоўвае нас, прастуе сцежкі нашага жыцця. Калі мы падрыхтуем свае сэрцы, мы зможам стаяць прама і ўзняць галовы, чакаючы прыйсця нашага збаўцы, які дапаможа нам дасягнуць дасканаласці. Як мы можам гэта зрабіць? Сённяшняе Евангелие дае нам адказ. Малітва мае першаснае значэнне. Падчас доўгіх адвентовых вечароў давайце прысвяцім ёй крыху твою. Можам запаліць свечку, прачытаць урывак з Бібліі, прачытаць малітву з малітоўніка, прыняць удзел у раратняй імшы або адараваць Езуса Хрыста ў найсвяцейшым сакраменце. Час адвенту дазваляе нам знайсці саміх сябе, бо мы як бы знаходзімся паміж двумя палюсамі, паміж двумя магутнымі прыйсцямі Хрыста. Першае прыйсце адбылося 2000 гадоў назад. Гэта падзея вельмі незвычайная ў гісторыі чалавецтва, калі спрадвечны ўсемагутны Бог ступіў на зямлю і прыняў аблічча чалавека. Нарадзілася слова, нарадзіўся для нас Езус Збаўца. Хрыстус таксама сказаў, яго прыйсце адбыць хвале. Ён прыйдзе, каб заступіцца за ўсіх тых, хто палюбіў яго ў сваім жыцці. І таму мы жывем нібы паміж дзвюмя найвялікшымі падзеямі. Аднак паміж гэтымі прыйсцямі, як гаварылі айцы касцёла і многія святыя, ёсць і трэцяя падзея.